Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. На гэтым тыдні ў Мінскай вобласці стартуе масавае жніво. Запланавана сабраць каля 1 мільёна 800 тысяч тонн збожжа і больш за 700 тысяч тонн кукурузы. Я ў медыкі пайду. У Маладзечанскім дзяржаўным медыцынскім каледжы імя Іосіфа Залуцкага стартавала кампанія па прыёму дакументаў ад абітурыентаў. Дружны дэсант працуе на ўчастках Зеленгаса. Юнакі і дзяўчаты з экалагічнага трудовага атрада дапамагаюць камунальніку. На гэтым тыдні ў Мінскай вобласці стартуе масавае жніво. Завяршыць уборку плануецца 20 жніўня. Сёлета аграрыям Мінскай вобласці трэба будзе сабраць збожжавыя і зернебабовыя культуры з плошчы 500 тысяч гектараў. Што тычыцца планаў на новы ураджай, то трэба сабраць каля 1 мільёна 800 тысяч тонн збожжа і больш за 700 тысяч тонн кукурузы. Таксама з палёў збяруць 1 мільён 600 тысяч тонн цукровых буракоў, больш за 200 тысяч тонн бульбы і каля 150 тысяч тонн іншай гародніны. На палі Мінскай вобласці выйдуць больш за 1500 збожжаўборачных камбайнаў. Амаль 1800 адзінак транспарту будуць перавозіць збожжа. Я ў медыкі пайду. У Маладзечанскім дзяржаўным медыцынскім каледжы імя Іосіфа Залуцкага днямі стартавала кампанія па прыёму дакументаў ад абітурыентаў на новы навучальны год. Якія спецыяльнасці можна асвоіць у дадзенай установе, глядзіце ў нашым наступным рэпартажы. У першы дзень прыёму дакументаў у Маладзечанскім медкаледжы быў сапраўдны аншлаг. На сёння тут сярод абітурыентаў, якія закончылі 9 класаў, ужо ствараецца конкурс. Сёлета ўпершыню ва ўстанове набіраюць і групу па спецыяльнасці лячэбная справа. Летась прымалі дакументы толькі на сястрынскую. Залічэнне на першы курс будзе ажыццяўляцца па сярэдняму балу атэстата. Такім чынам, праз пару год учарашнія 9-класнікі атрымаюць і дакумент аб агульнай сярэдняй адукацыі, и квалификацию медицинская сестра, медицинский брат, ці фельдшер-акушер, помощник врача. Я училась в Красненской средней школе, закончила 9 классов, решила поступить в медицинский колледж города Молодечно, брала целевое в Молодеченском ЦРБ. Ну и я стану первым медиком в семье, так как раньше у нас никто не был медиком. Школу я закончила со средним баллом 8,4. Очень сильно надеюсь на бюджет. Я поступаю на лечебное дело. У меня будет квалификация фельдшер-акушер, помощник врача, а также я надеюсь стать хорошим специалистом. Для прыёму дакументаў выпускнікоў 9 і 11 класаў створаны 2 камісіі. Усе пытанні, якія ўзнікаюць у абітурыентаў, вырашаюцца на месцы. Перыядычна на сайце медкаледжа і на спецыяльным стэндзе ў фае ўстановы абнаўляюцца дадзеныя пра ход уступнай кампаніі. Так што кожны з абітурыентаў можа адсочваць сітуацыю і, да прыкладу, дакументы з аднаго аддзялення перадаць на другое. Приехала из Ашмяну подавать документы в город Молодечный, в медицинский колледж на сестринское дело. Закончила 11 классов. Поступаю, надеюсь поступить на бюджет. Имею средний балл 8,1. Вот. Первое впечатление о корпусе хороший. Миленько тут дают общежитие. Общежитие я еще не видела, но надеюсь, все будет хорошо. На першы курс для вучобы ў медкаледжы запланавана набраць 210 навучэнцаў, з іх 60% па мэтавым наборы. Усе выпускнікі будуць размяркоўвацца ва ўстановы і арганізацыі сталічнага рэгіёна, а даведацца пра мэтавае накіраванне і атрымаць самую падрабязную кансультацыю пра такую форму навучання яшчэ не позна. Зрабіць гэта можна прямо на месцы ў медкаледжы. На данный момент у нас в колледже можно заключить договора о целевой подготовке с Минской областной клинической больницей, Минской областной детской клинической больницей, Минским областным госпиталем Великой Отечественной войны. В наличии имеются договора, и любой абитуриент может заключить договор на месте. Каждый заказчик кадров индивидуально определяет срок отработки, он может варьироваться от 3 до 5 лет. Выпускнікі сёлетняга года ўжо атрымалі накіраванні ў працоўныя калектывы і прыступяць да выканання сваіх абавязкаў у жніўні. Прафесія медсястры, фельдшера, акушера, памочніка ўрача запатрабаваны не толькі ва ўстановах здароўя. Таму без работы, як правіла, ніхто не застаецца. Некаторыя з выпускнікоў падаюць дакументы ў медуніверсітэты для атрымання вышэйшай адукацыі, але першыя крокі ў прафесію многія спецыялісты робяць менавіта ў каледжах. Прыём дакументаў у Маладзечанскі дзяржаўны медыцынскі працягваецца.
Осуществляем прием документов на основе общего базового образования по 1 августа, зачисление 2 августа, на основании общего среднего образования по 6 августа, 7 августа зачисление. На платную форму обучения после 11 класса можно подать документы до 14 августа включительно. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Удзельнікаў маштабнага велапрабегу, прысвечанага 80годдзю перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне і 900годдзю з дня заснавання Спаса Еўфрасініўскага жаночага манастыра, у пятніцу гасцінна сустрэлі на маладзечанскай зямлі. Такі велапрабег у нашай краіне арганізаваны ўжо ў другі раз. Па маршруце руху удзельнікі наведваюць знакавыя месцы Беларусі. Да акцыі далучаюцца як прафесійныя спартсмены, так і аматары. Кожны жадаючы можа прыняць удзел і праехаць па маляўнічых мясцінах. Да групы веласіпедыстаў, якія пачалі свой шлях 14 ліпеня з Брэста, далучыліся і маладзечанцы. Гасцей сустрэлі на мяжы маладзечанскага і вілейскага раёнаў. Калона накіравалася ў гімназію нумар 6 імя Сцяпана Дзямешкі, а затым эстафету перадалі Мінскаму раёну. Завяршыўся велапрабег 19 ліпеня ў сталіцы. У дапамогу камунальніку музыканты, менавіта так назвалі свой экалагічны атрад навучэнцы маладзечанскага дзяржаўнага музкаледжа імя Міхала Клеафаса Агінскага. Будучыя артысты і кіраўнікі творчых калектываў здалі свае летнія сесіі і вырашылі папрацаваць. Юнакі і дзяўчаты на працягу 2 тыдняў высаджваюцца дружным дэсантам на ўчасткі Зелянгаса. Яны праполваюць ад пустазелля саджанцы кветкавых раслін і кустарнікаў, рыхтуюць глебу пад новыя пасадкі. Пад кіраўніцтвам майстра выконваюць і іншыя работы, якія адкладваць непажадана. Я в прошлом году работал в лесхозе, теперь работаю здесь, в Зеленхозе, от коммунальника. Честно сказать, в зеленхозе намного проще работать, чем в лесхозе. Нету маленьких сенсоров-деревьев, которые иногда вырываются вместе с травами. Мне бы хотелось еще поработать в детских лагерях, так как я являюсь аккордеонистом, и работа музыкальным руководителем очень важна для ребят и маленьких детей. Это мой, так скажем, первый опыт. Если честно, мне здесь очень нравится. Сложности, конечно же, есть, но, как говорится, с каждым днем всегда легче. Я планирую еще в какие-то студотряды пойти, если, конечно же, будут. Деньги, которые я заработаю, я думаю потратить на поездку на Нарыч. У зялёна-паркавым падраздзяленні камунальніка летась на працягу 2 змен таксама працавалі навучэнцы музкаледжа. Прадстаўнік маладзечанскага райкама БРСМ Аліна Гурштыновіч адзначыла, што згодна папярэдніх планаў яшчэ адна група музыкантаў прыйдзе сюды асвойваць новую прафесію ў жніўні. У камунальніку юнакам і дзяўчатам выдадуць па заканчэнні работы і працоўныя кніжкі з адпаведнымі запісамі. Большасць памочнікаў атрымае такія дакументы ўпершыню, а заробленыя грошы за 2 тыдні працы ў студатрадзе пойдуць на карысныя рэчы і хаця б частковую рэалізацыю мар кожнага з навучэнцаў. Лета без сумнеўных забаў. Напярэдадні самых вялікіх канікул са школьнікамі і навучэнцамі сустракаліся прадстаўнікі органаў унутраных спраў, аховы здароўя, камісій па справах непаўналетніх, каб нагадаць пра абавязковае выкананне правіл асабістай бяспекі. Асаблівая ўвага ўжыванню і распаўсюджванню наркатычных рэчываў. У Беларусі любыя дзеянні з наркотыкамі і псіхатропнымі рэчывамі, акрамя медыцынскіх, з'яўляюцца незаконнымі. Падчас летніх канікул падлеткі-навучэнцы маюць больш вольнага часу і часта праводзяць яго ў розных кампаніях, дзе не выключана, хтосьці прапануе навічкам атрымаць кайф ад наркотыка. Па статыстыцы, адзін наркаман можа ўцягнуць у злачынны занятак 7-10 чалавек. Вельмі многае залежыць ад бацькоў, ад мікраклімату ў сям'і, каб у шэрагу буднічных клопатаў дарослыя не забывалі пра сваіх дзяцей, цікавіліся іх справамі і ведалі сяброў з кампаній. Если вы заметили изменения в психическом состоянии своего ребенка, он стал эйфоричен, либо наоборот агрессивен, у него появились резкие перепады настроения. Также вы заметили какие-то следы от инъекций на кожных покровах. Можно обратиться за консультативной помощью к врачу-психиатру, наркологу наркологического кабинета. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.